Софийка, кто такая лялечка глазенькая? Кто? Зойка. Софія Жагунь нарадзілася 14 кастрычніка 2019 года ў Ляхавічах, і ўжо 1 студзеня гэтага года маці дзяўчынкі пачула страшны вердыкт. У яе дачкі спінальна-мышачная атрафія першага тыпу. Рэдкае генетычнае захворванне. 50% дзяцей з такім дыягназам не дажываюць до 2 гадоў. На жаль, у нашай краіне Софіі не могуць аказаць лячэнне. Дзяўчынка слабее з кожным днём. Ёй тэрмінова неабходны прэпарат Золгенсма, самыя дарагія лекі ў свеце. Кошт складае больш за 2 миллиона долларов. Уже девочка питается через зонд, потому что она сама не в состоянии съесть норму пищи, которая положена по ее возрасту. И из-за этого она слабеет. И тут время играет против нас. Еще вчера нужен был этот укол. Еще вчера надо было, чтобы не прогрессировала болезнь, остановить его. Поэтому у нас очень мало времени. Па ўсёй краіне ў падтрымку Софіі праходзяць шматлікія акцыі і флешмобы. Беларуская асацыяцыя творчых людзей сумесна з брэсцкімі мастакамі наладзіла выставу «Колеры жыцця Софіі». 30 мастакоў прадставілі 50 палотнаў. Кожны жадаючы можа набыць любую карціну. Усе сродкі ад продажу будуць пералічаны на дабрачынны рахунак дзяўчынкі. Как только до нас дошла информация, что девочка больная и нуждается в помощи, мы со своей стороны провели собрание и приняли решение провести собрание и в меру своих сил помочь этой девочке. Плюс ко всему мы решили к этой проблеме подключить и других художников, то есть свободных брестских наших художников. Для самых маленьких наведвальнікаў арганізатары дабрачыннай выставы падрыхтавалі шоу мыльных бурбалак. Усе неабыякавыя людзі падтрымліваюць Софійку і спадзяюцца на тое, што ў хуткім часе яна будзе усміхацца і радавацца жыццю разам з усімі. Здоровье, как говорится, вот есть поговорка, что не купишь, да? Но на самом деле вот сейчас эта выставка показывает, что можно, если каждый с миру по нитке, вам просто станет на душе. Если поможете ребенку, здоровье можно купить. Мы вот эту девочку в дальнейшем научим рисовать и очень будем счастливы, если она выздоровеет. Помогать материально. Вот ярмарки девочки устраивали, я думаю, это очень поможет. Ждем, ярмарка должна быть в парке 1 мая для Софии там и для Даши. Вот, будем идти. Мне узгадалася фраза, что тое, што адрознівае людзей ад жывёлаў, гэта тое, што мы не абыякавыя адзін да аднаго. І мы разумеем, што калі хтосьці іншы ў бядзе, мы павінны на гэта адгукнуцца, таму што інакш да нас ніхто не прыйдзе на дапамогу. Зразумела, што сродкі, сабраныя ад продажу карцін, гэта толькі маленькая частка той сумы, якая неабходная дзяўчынцы. Арганізатары выставы ўпэўнены. Па кропельцы мы ўсе разам можам сабраць акіян для Софіі. Экспазіцыя будзе доўжыцца па 28 лютага ўключна. Валанцёры запрашаюць усіх неабыякавых людзей далучыцца да добрай справы і разам даць магчымасць Софійцы на жыццё і пабачыць яго ва ўсіх колерах. Анастасія Кудзіш, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».